Мір вам, браты і сёстры ў Хрысце, мір вам, усе прысутныя. Ведаеце, для мяне вялікая радасць і вялікае дабраславенне, я так успрымаю тое, што я маю магчымасць мець слова, прапаведаваць Слова Божае ў вашым доме малітвы, у царкве спасення. Гэта для мяне сапраўды вялікая міласць, і я думаю, што ўсе мы удзячныя найперш сёння нашаму Збавіцелю і Госпаду Ісусу Хрысту, дзеля славы якога мы тут усе і збіраемся, і сабраліся сёння, і будзем збірацца, канешне ж, яшчэ. На пачатак я хацеў бы прыпомніць усім нам толькі два вершы з Евангелія паводле Мацвея, раздзел 10, верш 32. «Хто будзе прызнаваць мяне перад людзьмі, таго і я прызнаю перад Айцом маім нябесным. А хто адрачэцца ад мяне перад людзьмі, таго і я адракуся перад Айцом маім нябесным, які ёсць у нябёсах». Гэта словы, мы все ведаем, чые. Это словы Ісуса Хрыста. Ведаеце, здавалася б, усё проста, так? Вызнавай сваю веру, і все. Але насамрэч, як мы ведаем, гэта зусім непроста. Вот у жыцці нашым і на практыцы шмат хто перажывае, кажа: «Ну дзе мне вызнаць сваю веру в Ісуса Хрыста? Я на евангелізацыю не трапляю, мяне не бяруць такія служэнні, мне не даюць слова там і гэтак далей. Дзе мне вызнаваць сваю веру в Ісуса Хрыста?» Такі бядак, такая бядачка. Так, якая бяда? Ведаеце што? Я вам скажу шчыра. Ніякіх перажыванняў на гэты конт у нас не павінна ні ў кога быць. Жыццё дае нам кожны дзень, кожны дзень. Я не памыляюся. Я мяркую, што я не памыляю. Кожны дзень мноства магчымасцяў вызнаваць сваю веру в Ісуса Хрыста. Так, перад людзьмі. Ведаеце, я неяк ехаў на богаслужэнне і таксама рана вот на сустрэчу з братам Александром, яшчэ рана, але неяк рэдка транспарт ходзіць. Я заходжу, і няма дзе сесці, а ехаць далёка. Ну, хацелася все-таки пасядзець, можа быць, адгарнуць яшчэ раз Евангелие. Все месцы занятыя, так? І тут так рана заходзіць кантралёр. Ведаеце, у нядзелю кантралёр, у нядзельны дзень. І адразу палова транспарту пустая. І я кажу: Як добра, што вы прыйшлі». А што я забыў? Я забыў дадаць толькі просто два слова яшчэ: «Слава Хрысту, што вы прыйшлі». І все. Вось і пропаведзь. Вось вызнанне веры сваёй в Ісуса Хрыста перад людзьмі. Як проста і як непросто. І як непросто. Вот глядзіце, зараз такая праблема ў нашым грамадстве. Мноства людзей д'ябал прыхапіў праз што? Праз алкаголь. Прыхапіў, сур'ёзна прыхапіў. Ведаеце што? Вы паспрабуйце вырваць з гэтых абдымкаў дэманскіх чалавека, які прыхоплены праз алкаголь ці яшчэ праз іншыя рэчы. Там спайсы і гэтак далей, цяпер шмат всякай гадасці, так? Вы паспрабуйце. І мы сутыкаемся з гэтым пастаянна, заўсёды. Мы сутыкаемся на працы. Шмат хто з нас сутыкаецца нават у сваіх дамах пры сустрэчы са сваімі сваякамі. Так ці не так? Беседны стол, так? Накрыты па ўсёй, кажуць, праграме, і што мы там бачым? Практычна заўсёды. Мы бачым вось і 40 градусаў, і каля гэта, і гэтак далей, так? І як мы сябе паводзім, калі нам таксама прапануюць? «Ну, не, я, ведаеце, дзякуй, я не ўжываю гэта все такое». Нас пытаюць: «А что, тебе со страўнікам что-нибудь? Может быть, ты захварэў, может быть, ціск у цябе падскочыў?» І як мы сябе паводзім вельмі часта? «Ну так, мне нешта сёння, мне не здаровіцца». А які адказ павінен быць верніка? Які адказ? Браты і сёстры, сябры, вельмі просты. Дзякуй, але ўжывайце гэта самі. Я гэта не ўжываю. Я не ўжываю тое, што забараніў ужываць Ісус Христос. Што не адабрае, што не ўхваляе Ісус Христос. Всё. Усё вызнанне веры. І вы паверце, што калі мы так сябе паводзім, весь ціск, усё насяданне на нас спыняецца. Так. Дух Святы дзейнічае вельмі моцна, каласальна дзейнічае у такім разе. Калі мы не хістаемся ў свае, калі мы адважна вызнаём яе, всё, як ад сценкі ад нас гэтыя ўсе стрэлы, як ад шчыта веры адскоквае ўсё гэта, так, д'ябальскія гэтыя наскокі. Апошні прыклад. Зараз не простая эканамічная сітуацыя, так? Ну, але калі, дарэчы, яна была простая, так? У гэтым грахоўным свеце, калі была простая эканамічная сітуацыя, калі была сітуацыя эканамічная такая, каб усім хапала і хлеба, і да хлеба, і гэтак і працы, і гэтак далей, і дзе жыць, і, як кажуць, і всё. Это редко такое, можа быць, і ніколі такога не было. Ведаеце што? Вось. І што? І вось спакусы, спакусы. У многіх і шмат у каго спакусы. Асабліва вялікія спакусы маюць тыя, хто працуе у харчовых блоках. Пищеблоки. Пищеблоки. Вельмі дарагая ежа, так? І вы глядзіце, і там таксама. І там таксама. Вось гэтыя нападкі дэманскіх сіл. Сяброўка прапануе, сябар, калега па працы. Ну усе ж это ж засталося. Возьми, вынеси. Бери, все несут, и ты возьми. Ну не голодать же там, всё такое, так? Ведаеце? А які адказ павінен быць верніка? Дзякуй, але я не раблю таго, што не хваляе Ісус Христос, таго, што не ўхваляе Господ. Читайте 10 запаведзяў. Не украдзі, так? Не бяры чужога, не пажадай чужога. Я давяраю Ісусу Христу. Вось і ўвесь адказ. Так, вось і ўвесь адказ. Чаму так цяжка нам вызнаваць часта сваю веру? Ну і часта, і не часта, по-всякому бывае, так? Але цяжка гэтае, цяжка. Калі мы яшчэ на некага глядзім, як ён вызнае сваю веру, як паводзіць сябе, ну так у нас як бы лягчэй гэта справа ідзе, калі мы на іншага глядзім, як ён вызнае сваю веру, так? Ну, ведаеце, чужым воку, як кажуць, там, і парушынку заўважыш. Ось. Гэта прасцей неяк, прасцей. А вось калі да сябе, за сабой пачынаеш сачыць, тут уся праблема і ёсць. Чаму так цяжка? Чаму так цяжка? Ведаеце, што я думаў над гэтым, вот, размышляў так над гэтай праблемай. Мне здаецца, ды і пісанне гэта пацвярджае. Калі, можа быць, некаму здаецца, што гэта мае нейкія там, ну, домыслы, так, ці прыдумкі, то глядзіце пісанне. Гэта ўсё-такі, по майму меркаванню, гэта наш страх. Это наш страх перад дэманскімі сіламі. Все-таки. Гэта можа выражацца ў самых розных паводзінах нашых. Мы можам баяцца, што нас абсмяюць. Так? Так? Мы можам саромецца, так? Гэта, папросту кажучы, так? Далей, але гэта страх. Гэта страх, вы ведаеце што? Это насамрэч страх. Далей, на працы мы можам проста, кажучы, папроста, ну, не толькі саромецца і баяцца, што нас абсмяюць, але, ну, невядома, як твой начальнік да гэтага паставіцца, так? Кіраўнік. Вернік ён, не вернік, там на ім же не напісана таксама. Ведаеце што? Хаця відаць па паводзінах, так? Вось. І, ну, нават калі не вернік, адзін так ставіцца, другі па-іншаму ставіцца. І што? Калі, ну, таксама чалавек баіцца. Чалавек баіцца. А як зрэагуе начальнік? А ці ухваліць ён гэта? А можа быць, пачне ка мне чапляцца? А прычапіцца заўсёды ёсць да чаго, так? На працы. Ось, начальніку, так? І ўжо вось вам і вы паспрабуйце вызнаць сваю веру в Ісуса Хрыста перад людзьмі, перад іншымі людзьмі дзе-небудзь, скажем, дзе дзейнічае ІГІЛ. Страх. Як пераадолець страх? Як пераадолець страх? Ведаеце, наш Збавіцель і Господ не пакідае нас ніколі адных і без дапамогі. Тут жа мы бачым і адказ. Перад гэтымі словамі Ісуса Хрыста адразу Ён і дае нам адказ, дае выйсце з гэтай сітуацыі. Што кажа наш Збавіцель і Господ? 10 раздзел Евангелія паводле Мацвея, 28 верш. «І не бойцеся тых, што забіваюць цела, а душы не могуць забіць, а бойцеся больш таго, хто можа і душу, і цела загубіць у гіене». А бойцеся больш таго, хто можа і цела, і душу загубіць у гіене. Пра каго кажа Ісус Хрыстос? Бойцеся больш таго. Ён кажа пра сябе. Ён кажа пра Госпада. Ён кажа пра Айца Нябеснага. Ён кажа пра Бога. Мы нікога не павінны баяцца. Ведаеце? Мы не павінны баяцца дэманскіх сіл, якія дзейнічаюць праз сыноў супраціву, як кажа апостол Павел недзе. Сыноў противления в русскім перакладзе, так? Хто такія сыны противления? Гэта вось безбожныя людзі, цераз якіх вельмі актыўна дзейнічае д'ябал. Вельмі актыўна дзейнічаюць дэманскія сілы. Вот кто такие сыны супраціву. Вот это безбожники. Мы не павінны баяцца іх. Мы баяцца павінны і абавязаны толькі Бога. Толькі Бога. І гэта вельмі сур'ёзна. Ведаеце, апошнім часам нешта такое заўважаеш, што мы, людзі, в асноўнай масе сваёй, у пераважнай большасці перасталі баяцца Бога. Мы перасталі баяцца Бога. Аднойчы неяк у адной вёсцы пасля богаслужэння адзін чалавек нават заявіў: «А я не баюся Бога». Ну, канешне, ён быў пад уплывам вялікім 40-градусным. Але гэта не прабачае яго. Ведаеце што? Такая заява: «А я не баюся Бога». А што кажа Божае Слово пра такіх людзей? Мы памятаем псалтыры, так, псальма. Што? «И сказал неразумный». И сказал неразумный, так? Памятаем? Сказал неразумный. Так? Я не боюсь Бога. Так? Вот и все. Я не боюсь Бога. Ён названы ў Пісанні неразумным, дурным. Вар'ят, гэта вар'ят. Это вар'ят, чалавек, які не баіцца Бога, гэта вар'ят, які не паслухмяны Богу. Сёння тут будзе вялікая справа зробленая, будуць успаміны, будзе Гасподня вячэра, будуць успаміны пра ахвяру нашага Збавіцеля і Господа Ісуса Хрыста. Ведаеце што? Я толькі хацеў бы яшчэ адзін кавалачак тэксту з Божага Слова, каб мы разам усе успомнілі вельмі важны таксама кавалак. Гэта Евангелие паводле Яна, гэта ўжо заканчваецца Евангелие паводле Яна, раздзел 21 і вершы з 15 верша. Калі ж яны абедалі, Ісус кажа Сымону Пятру: «Сымон Ёнін, ці любіш ты мяне больш, чым яны?» Пётр кажа яму: «Так, Госпадзе, ты ведаеш, што я люблю цябе». Ісус кажа яму: «Пасі авечкі мае». Яшчэ кажа яму другі раз: «Сымон Ёнін, ці любіш ты мяне?» Пётр кажа яму: «Так, Госпадзе, ты ведаеш, што я люблю цябе». Ісус кажа яму: «Пасі авечкі мае». І кажа яму трэці раз: Сымон Ёнін, ці любіш ты мяне?» Пётр засмуціўся, што трэці раз спытаўся ў яго: «Ці любіш ты мяне?» І сказаў яму: «Госпадзе, ты ўсё ведаеш. Ты ведаеш, што я люблю цябе». Ісус кажа яму: «Пасі авечкі мае». Усе вы ведаеце, чаму тры разы задаваў гэтае пытанне Пятру наш Збавіцель і Госпад Ісус Хрыстос. Таму што незадоўга да гэтага ён тройчы адрокся ад яго. Ці толькі апосталу Пятру Ісус Хрыстос задае гэтае пытанне? Я думаю, што кожнаму з нас. Я думаю, што кожнаму з нас, і кожны вернік, кожнае дзіця Божае, кожны з нас, хто чытае гэтыя словы, ён разумее, што яны звернутыя і да яго. І гэта да мяне звернуты, да цябе, да цябе. Ведаеце што? І тут таксама тут дадзенае выйсце з нашай сітуацыі. Калі мы раптам спатыкаемся, мы падаем вось так вот, мы раптам адракаемся, мы недзе не вызнаём сваю веру в Ісуса Хрыста. Выйсце адно — гэта пакаянне. Ведаеце што? Гэта пакаянне, гэта прызнанне сваіх памылак вось гэтых, так? Перад Господам, перад людзьмі таксама. Ведаеце, без гэтага немагчыма вярнуцца да Господа. Без гэтага немагчыма, каб сябе Ісус Хрыстос, каб кожнага з нас Ісус Хрыстос прызнаў перад сваім Айцом Нябесным. Без гэтага немагчыма, без пакаяння немагчыма. А пакаянне немагчыма без любові да Господа. Ведаеце што? Гэтае вот наше вызнанне веры в Ісуса Хрыста як свайго Збавіцеля і Господа перад людзьмі яшчэ пачынаецца, мы памятаем, з чаго. З нашай заявы перад людзьмі, з нашага воднага хрышчэння, так? З заключэння запавету з нашым Збавіцелем і Господам. Вось з чаго пачынаецца наше вызнанне нашай веры в Ісуса Хрыста перад людзьмі, так? І яно, канешне, і наше зямное жыццё і павінна і заканчвацца, і быць жыццём, і мы пастаянна павінны жыць у Хрысце такім чынам, каб заўсёды імкнуцца вызнаваць сваю веру в Ісуса Хрыста перад людзьмі. Ведаеце, калі мы так будзем рабіць, то мы калісьці пачуем вось гэтыя словы Збавіцеля нашага і Господа Ісуса Хрыста, звернутыя і да нас: «Добры, верны раб! У малым ты быў верны, я цябе пастаўлю зараз над многім. Увайдзі ў радасць гаспадара свайго». Увайдзі ў радасць гаспадара свайго. І скажа наш Збавіцель і Госпад Ісус Хрыстос Айцу Нябеснаму: «Ойча Нябесны, Тата Нябёсны, гэты са мною, гэтая са мною, і гэты са мною, гэтыя все са мною, гэтыя, якія з царквы спасення ў Калодзішчах, гэтыя са мною. Яны не пасаромеліся вызнаваць сваю веру у мяне перад людзьмі. І гэтыя з усяго Мінска вернікі евангельскіх цэркваў, яны са мною, яны не пасаромеліся вызнаваць сваю веру в Ісуса Хрыста у мяне перад людзьмі. Так давайте, браты і сёстры ў Хрысце, і тыя, хто яшчэ на шляху, будзем вызнаваць сваю веру в Ісуса Хрыста перад іншымі людзьмі, каб і мы калісьці пачулі: „Добры і верны раб. Увайдзі ў радасць гаспадара майго. Увайдзі ў радасць гаспадара майго». Амінь. Давайте будем молиться нашему.